Я желаю вам здоровья, благополучия, чтобы вы всегда чувствовали тепло, как ваши дети тут чувствуют от вас, любовь и уважение ваших детей. Кожная мать у гэтые дни не аднойчы пачуе віншавальныя словы. Самыя дарагія, зразумела, ад дзяцей. У Ірыны Карнілович з Магілёва іх пяцёра. На пытанне, што такое быць маці, адказвае. Адказнасць, шчасце. Всё на свеце. Самае, наверное, палажыцельнае. Всё, што ёсць у маёй жыцці, гэта дзеці. Узнагароду ордэн маці атрымалі падчас урачыстай цырымоніі 14 шматдзетных жанчын. Сярод іх і Алена Асіпёнак з Бялыніч. Лічыць сабе шчаслівым чалавекам і жадае, каб аднойчы спраўдзілася яе запаветная мара. Мечтаем о большом автобусе і о путешествии всей семьи. Вялікая сям'я і ў магілёўчанкі Наталі Івановай. Маці пяці дочак, зараз стажарная шостай. Желаю ім здоровья крепкого, удачи, і чтоб дзеткі іх всегда радавалі. І сваю мамачку. Мамачка, я тебя очень люблю і поздравляю тебя з праздником. Дарэчы, у Магілёўскай вобласці 9 тысяч сямей выхоўваюць па трое і болей дзяцей.